Я б не сказаў, што я вынес з гэтай адсіткі нешта прямо прынцыпова новае. Я хацеў бы... Ведаеце, гісторыя – гэта працэс, яна не скончаная. Зразумела, што мы пераможам там і гэтага Лукашэнку, і гэты рэжым, і будзе Беларусь свабодная, гэта ўсё ясна. Я хацеў бы, ужо зараз я турбуюся аб том, каб гэтыя часы ніколі не вярнуліся. Бо ёсць шмат прыкладаў, калі грамадства, прайшоўшы праз вайсковую ці іншую дыктатуру з мноствам ахвяраў, катаваннямі, здзекамі, потым забывалася пра гэта і вярталіся часы вельмі падобныя. Я баюся, каб гэтага не сталася ў Беларусі, і каб мы ўжо зараз вучыліся і запаміналі, як вы ведаеце, лозунг датычна Другой сусветнай вайны ў Еўропе «Never again». Вот хачу, каб у гісторыю вайшло гэта наша беларуская «Never again», што каштоўнасць чалавечай асобы мусіць пастаўленая быць у нашай дзяржаве, якой бы яна не была, у нашым грамадскім ладзе, які б ён не быў, мусіць быць пастаўленая на першае месца. Я упэўнены, што, канешне, прыйдзе час і ў беларускіх турмах, прынамсі, у некаторых такіх знакавых, будзе замест вязніцы будзе музей альбо нейкая арт-прастора. Гэты час абавязкова настане, я думаю, ён настане хутка.